Устань, Пане, оборони справу свою и выслухай просьбы тих, хто шукає Тебе. Гэтымі словамі антифона на паход распачынаем святую імшу у 19-ю звычайную нядзелю. Падчас гэтай святой імшы малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлай Тэрэсы Жылінскай у першую гадавіну пасля яе смерці. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу на святейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Хвала на вершинях Богу, а на землі собакой людям доброї волі. Пане, Тебе благословляємо Тебе, кланяемся Тебе, прославляємо Тебе. Дякуємо Тобі для великої хвали Твоєї. Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Ане Сыне единородный, Иисус Христе, Иисус Христе, Глория и на
Всемогутный вечный Боже, наученные Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим. Узмацни в наших сердцах Дух Твоего Сыновства, как мы могли отрымать обяцаную спадщину праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарит у едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Читання першої книги Володарства. У тыя дні пайшоў Ілля ў пустыню на адлегласць аднаго дня дарогі і, прыйшоўшы, сеў пад адным з кустом ядлоўцу і прасіў смерці сабе. І сказаў: «Хопіць ужо, пане, вазьмі маё жыццё, бо я не лепшы ад маіх продкаў». І лёг ён і заснуў. І вось анёл дакрануўся да яго і сказаў яму: «Устань і еш». Ілля глянуў, і вось каля ягонай галавы была печаная аладка і збан вады. Ён з'еў і выпіў, і зноў заснуў. Але анёл пана другі раз вярнуўся, дакрануўся да яго і сказаў: «Устань і еш, бо далёкая дарога прад табою». Ён устаў, з'еў і выпіў. І, падмацаваўшыся гэтым пасілкам, ішоў ён 40 дзён і 40 начэй да Божай гары Гораб. Гэта Слова Божие. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Благаслаўляць буду Пана ва ўсе часы, хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа мая, няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Узвялічвай Пана са мной, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Гляньце на Яго і прасвятрыцеся, і твары вашыя не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і уратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Анёл Пана берагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, не зневажайте Святого Духа Божого, яким вы запечатаны на день откупления. Усякая горыч и раздражение, и гнев, и крик, и блюзнерство нехай будут выдалены от вас разом с усякой злостью. Вы ж будьте один до одного лагодными, милосердными,
Даруйце адзін аднаму, як і Бог у Хрысце дараваў вам. Дык вось наследуйце Бога, як дзеці ўмілаваныя, і паступайце ў любові, як і Христус палюбіў нас, і аддаў сябе за нас як дар і ахвяру Богу на прыемны пах. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я хлеб живий, який зійшов з неба, каже Пан. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Jana. У той час абурыліся на Езуса юдэі за тое, што ён сказаў: «Я хлеб, які сышоў з неба». І казалі: «Ці не Езус гэта сын Юзафа, бацьку якога і маці мы ведаем? Як жа ён кажа: я сышоў з неба?» Езус сказаў іму адказ: «Не абурайцеся між сабою. Ніхто не можа прыйсці да мяне, калі Айцец мой, які паслаў мяне, не прыцягне яго, і я ўваскрашу яго у апошні дзень». У пророкаў напісана: «Усе будуць навучаны Богам. Кожны, хто чуў ад Айца і навучыўся, прыйдзе да мяне. Гэта не значыць, што хтосьці бачыў Айца. Толькі той, хто ад Бога бачыў Айца. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, мае жыццё вечнае. Я ёсць хлеб жыцця. Айцы вашы елі манну ў пустыні і памерлі. А гэта хлеб, які сыходзіць з неба, каб той, хто есць яго, не памёр. Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету». Гэта слова Пана. Милована у Христе Пану, дорогие браты и сестры, неделя, Дзень Панський, калі прыходзім на святую імшу, каб падсілкавацца Божым Словам, падсілкавацца таксама Божым целам, гэтым хлебам, які дае жыццё вечнае. Сёння і на працягу яшчэ некалькіх нядзеляў будзем чуць менавіта Божае Слова, якое будзе звязана, якое будзе гаварыць нам пра хлеб, які сышоў з неба, хлеб, які дае жыццё вечнае. Вельмі важная справа, вельмі важная тэма, скажам, хлеба, бо хлеб дае сілы. Але заўважым, што таксама для Езуса тэма менавіта хлеба, гэта заспакойванне гэтага голаду, таксама была тэмай вельмі важнай, таму што вельмі шмат навукі, вельмі шмат часу і слоў прысвяціў менавіта гэтай тэме хлеба. І сённяшняе Евангелие прыпамінае нам, для чаго гэты хлеб нам так патрэбны. Часам з неба на зямлю падаюць розныя рэчы. Сёння сонейка, прыгожая пагода, але на працягу тыдня дождж быў, не? Часам уже гэты дождж так нам паднадаеў, хацелася сонейка, якосці цяпла, трошкі радасці гэтай, але дождж таксама патрэбны, каб напоўніць вадаёмы, рэкі, каб таксама расліны маглі вырасці, маглі даць добрыя, сакавітыя плады. Зімой падае снег, але таксама з неба падаюць, скажам, дзесьці, можа, не бачым гэтага, але дзесьці ў навінах чытаем, што дзесьці метеарыт упаў,
ці штосьці яшчэ іншае. У Євангелії таксама сёння чуем, як Езус успамінае пра манну, якая сыходзіла з неба. Гэты хлеб, які даваў сілы для ізраільскага народу, які вандраваў, пілігрымаваў па пустыні 40 гадоў. Сёння, напэўна, скажам, было б такім здзіўленнем, напэўна, такога і не здарыцца, што хіба ніхто не бачыў, каб з неба падалі булкі хлеба. Ну, если толькі самалёт, скажам, адкрыецца дзесьці ў небе, ты якісьці шлюз, ці штосьці, ну, то, можа, падуць булкі, і хтосьці, скажам, не з'есть там абед у самалёце. Ну, можа так, але можам толькі так пажартаваць, хіба так не здарыцца. І менавіта Езус Христос гаворыць не пра гэты хлеб, які дае нам сілы фізічныя, не пра гэтае неба, якое мы бачым над сабою, а пра неба як дом Божы, валадарства нябеснае, да якога мы ўсе, кожны з нас пілігрымуем. А каб дайсці да гэтай мэты, да гэтага цэлю, да валадарства нябеснага, павінны выконваць пэўныя прадпісанні, пэўныя, скажам, загады, наказы, Божыя наказы, касцёльныя наказы, і таксама кіравацца сваім сумленнем. Ёсць такая аповесць, такая байка у адной супольнасці. Быў старэйшы ўжо такі чалавек, вождь, у якога была вельмі прыгожая дачка. І хацеў сваю дачку выдаць замуж, бо ведаў, што скора памрэ, каб сапраўды перадаць всю сваю маёмасць, аддаць дочку замуж. Ну, але не хацеў гэты старэйшы чалавек аддаваць дочку за абы каго, але за добрага, сумленнага, спрытнага чалавека. Ну і вырашылі, бо прыйшло, скажам, з 20 нават кандыдатаў на жаніцьбу гэтую, і сабе так разважалі, як выбраць такога маладога, спрытнага, добрага, сумленнага, адважнага. Дзяўчына разважала, сама не магла прыняць нікога рашэння і пайшла да чараўніка. А чараўнік ёй запрапанаваў, каб яна дала наступнае заданне. Далёка-далёка ад гэтай мясцовасці, дзе жыла гэта супольнасць людзей, была вельмі цудоўная крынічка, вада, з якой цякла і аздараўляла ад усіх хваробаў, ад усіх, скажам, можа, невылечных нават хваробаў, цяжкіх гэтых хваробаў, каб гэтыя маладыя людзі, хто там будзе адважны, прынёс менавіта гэтай цудоўнай вады ў гэтую мясцовасць для гэтых людзей, каб вылечыць хворых, вылечыць паміраючых людзей. Скажам, адзінай умовай гэтай вандроўкі, гэтага пілігрымавання быў такі наказ гэтага мудраца, чараўніка, што на працягу ўсяго вандравання да гэтай крыніцы яны павінны есці толькі мёд. Нельга было ніякай ежы з сабой браць, нельга было нічога іншага есці, акрамя мёду. Тыдзень вандравання, другі, камусьці гэты мёд уже надаеў, пасля першага дню не паслухаліся, пашлі есці там ягады, якія сустракалі па дарозе, дзесьці штосьці спалявалі. І гэтыя хлопцы, скажам, не паслухаліся гэтага старэйшага чараўніка, мудраца, але адзін быў сапраўды сумленны. Шукаў мёд у лесе, шмат часу траціў на гэта і, так, калі лагічна падумаць, то спазніўся, скажам, бо ўсе трошкі адышлі ўперад да гэтай крыніцы, а ён так быў пры канцы, апошнім, скажам, ішоў да гэтай крыніцы. Тыдзень, другі, трэці вандравання да гэтай крыніцы, малады хлопец прыходзіць, бачыць гэтую крыніцу, шчаслівы, узрадаваны і назірае наступную карціну. Гэтую крыніцу ахоўвала вялікае мноства пчол. І ўсе гэтыя хлопцы, якія ішлі перадзе, якія не паслухаліся, ляжаць пакусаны. Хтосьці ўжо памірае, хтосьці ўжо непрытомны. Як думаем, чаму менавіта гэтага хлопца пчолы не пакусалі? Пчаляры ёсць у касцёле? Нема пчаляраў. Ну, бо за цэлы месяц, калі чалавек есць мёд, то гэтым мёдам проста ўжо пахне.
І пчолы прынялі яго за свайго, не пакусалі. Гэты малады чалавек зачарпнуў найперш вады і даў гэтым хлопцам, якія ляжалі ўжо пакусаныя, якія ляжалі непрытомныя. А пасля, набраўшы вады, вярнуліся ў тую сваю мясцовасць, дзе жылі. Напэўна, не трэба тлумачыць, гаварыць, за каго выйшла замуж гэтая дзяўчына, бо хэпі-энд і так вядомы. І мудрасць з гэтай гісторыі. Усе былі павучаныя, што трэба есці толькі мёд у гэтым пілігрымаванні да гэтай, скажам, да сваёй мэты. Мы таксама павучаныя тым, што павінны кіравацца Божымі наказамі, павінны кіравацца касцёльнымі наказамі, павінны удзельнічаць у Еўхарыстыі і прымаць цела Езуса Хрыста. Кожны павучаны, як і тыя хлопцы, але не кожны, скажам, гэта выконвае. О камусьці надаела, не хачу. Але калі мы сумленна выконваем тыя наказы, якія мы павінны выконваць, тыя умовы, якія мы павінны выконваць на шляху пілігрымавання да жыцця вечнага, то пасля таксама атрымаем гэтую ўзнагароду. Езус гаворыць, што Ён з'яўляецца хлебам жыцця. Гэтым можам сказаць мёдам. Калі мы выконваем гэтае, то сапраўды маем у сабе жыццё вечнае. Можам сказаць так, Божая міласэрнасць, скажам, можа праявіцца і гэты кубак вады для гэтых хлопцаў, якія не паслухаліся, але не можам мы жыць усё жыццё, спадзяючыся на Божую міласэрнасць. Божая міласэрнасць ужо праявілася ў тым, што Езус Христос дае нам гэты хлеб, хлеб жыцця вечнага, сваё цела і кроў, якое мы павінны спажываць, каб мець у сабе жыццё вечнае. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага, адзінароднага. І радуйся, вяліка. Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворана, адзінасуднага Яйцу, раз якого ўсё сталося. І Ён заля нас, людзей, наше зволення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святого, з Єви Марії, і стався чоловіком, укрижований таксама за нас при Понтськім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, поводле Писання, і взійшов з землі, сидіть праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і Його владарства не буде кінця. Духа Святого, Пана і Животворцю, яка через Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророків, віру в один святий католицький і апостольський костюл, визнаю один хрест для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Собранные у імя Єсуса Христа маем надею, что наши супольные молитвы, які теперь узносим до Бога Отца, будут выслуханы. Молимся за святого Отца, за біскупов і пресбітерів, каб яны вели усіх визнавців Христа до єдності і любові, Тебе просим. Молимся за всіх охрещених, каб, познаючи Євангелія Христа, яны заўсёды выбирали дорогу Божих заповедей, Тебе просим. Молимся за нарачоных, каб праз прыгажосць чалавечага кахання яны праслаўлялі Бога за Яго дары і заўсёды былі верныя Яму. Цябе просім. Молимся за нашыя сем'і, сем'і нашай парафіі, каб яны жылі ў спакоі і любові. Цябе просім. Молимся об ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для памерлай Жылінскай Тэрэсы ў першую гадавіну пасля яе смерці. Тебе просим.
Молимся за нас, собранных каля алтара Пана, каб мы умели распознавать у нашем штодзённым житті Божую волю и имкнулись ее выконывать. Тебя просим. Наш добрый Ойче, мы верим, что Ты сутешишь своих детей, которые звертаются до Тебе у щирых молитвах. Дякуем Тебе за это. Праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу. Пане наше Боже, прими ласкаво дары, які Ты сам уделил Костелу, и свою моцею перемени их у сакрамент, які дає нам збавлення праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, от Тебе походит все, что есть на свете, и по Твоим слове изменяются поры года. Ты створил человека на свое подобенство и подпорядковал ему гэты дзівосны сусвет и все, что его наполняем, каб от Твоего имя люди панавали над усім створением и прославляли Тебе у Твоих справах, праз Христа Пана нашего. Тому с усіми анёлами мы Тебе прославляем, с радостью ускликаючи. Святий, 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 Пане Бог, всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоё, Осанна, Осанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў келіх, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў.
гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконал его у любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Александром, допоможним біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу. І дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как с ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праса Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Который есть в небе, святый будь имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Неба нашего, что темного дай нам сегодня, и отпусти нам вины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в искушение, а избавь нас от зла. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого. Дай ласково супокой у дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийти Збавцу нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Вера дайте ближнему знак супокою.
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету. Благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты войшов до меня, але скажи только слова, и будь я оздоровлена душа моя.
Помолимся. Боже наш Ойче, нехай удел святой коммунии дасть нам збавление и умацує нас у світлі Твоєї правди, раз Христа Пана нашого. А не Езу про заступництво Марии, Матери Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само про заступництво святого Юзефа, человека до веру, який опіковався Тобою після народзінов, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяти, якое духовно хочу усыновить и якое знаходится у небезпеці аборту. Прошу, дай яго батькам любов и отвагу, каб яны не забивали своего дитяти, а покинули ему жыццё, якое Ты сам гэтаму дитяти прадвызначыў. Душпастырскія аб'явы. Святаружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак Маці Божай Шкаплернай, у аўторак благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі, у сераду нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі, у чацвер Маці Божай Чанстахоўскай, у пятніцу каралевы веравызнаўцаў, у суботу Маці Христовай і ў нядзелю о 18 гадзіне звеставання Пана. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 9 жніўня свята святой Тэрэзы Бенедыкты ад крыжа, Эдыты Штайн, панны і мучаніцы, апекункі Еўропы. 10 жніўня прыпадае свята святого Лаўрэнція, д'якана і мучаніка. 11 жніўня ўспамін святой Клары, панны. 13 жніўня фацімскае набажэнства, пачатак набажэнства о 18 гадзіне. Святаружанец з інтэнцыямі, а пасля святая імша ў гэтых інтэнцыях і працэсія з фігурай Маці Божай Фацімскай. 14 жніўня свята святого Максіміліяна Марыі Кольбы, святара і мучаніка, апекуна нашай дыяцэзіі. Дзень малітвы за вязняў, канцлагераў і турмаў, якія аддалі сваё жыццё за веру і сваіх бліжніх. У наступную нядзелю, 15 жніўня, прыпадае урачыстасць у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Асвячэнне кветак, зёлак і збожжа агародніны адбудзецца падчас кожнай святой імшы у парафіі у мікрараёне Індустрыяльным у гэты дзень фэст. У нашай парафіі працягваецца душпастырская дабрачынная акцыя дапамогі дзецям з малазабяспечаных і шматдзетных сем'яў, якія маюць цяжкасці пры падрыхтоўцы дзецям на навучальны год у школу з Божым благаслаўленнем і людской дабрынёй. Дапамагчы можа кожны. Збоку, каля алтара Маці Божай Острабрамскай, тут стаіць гэта скрыня, у якую можам прынесці і скласці розныя школьныя прадметы, патрэбныя для навучання, для школы. У днях з 23 по 29 жніўня пры нашай парафіі адбудзецца дзіцячы летнік, канікулы з Богам, адпачынак пры парафіі. Таму заахвочваем да удзелу, сардэчна запрашаем дзетак на гэты адпачынак. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас і вашай сем'і Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы і абавязкаў з веры прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Во всем
Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Thank you.